Дэмакратычныя сілы прапануюць пачаць дыялог толькі пры выкананні мінімальных умоваў, сярод якіх спыненне рэпрэсіяў, вызвалення палітычных вязняў. Таксама абраная прэзідэнтка Беларусі павінна вызначаць прадстаўнікоў з боку дэмакратычных сілаў. Кучынскі падкрэслівае, што без удзелу Ціханаўскай, ейнага офісу і беларускай грамадзянскай супольнасці перамовы не будуць легітымныя. Абавязковае і міжнароднае пасярэдніцтва. Чакаецца, што міжнародныя партнёры падтрымаюць фармат дыялогу менавіта паміж беларусамі, чымся так званая перамова Беларусі з Крамлём. У Менску паводле дэмакратычных сілаў ужо абмяркоўваюцца сцэнары транзіту ўлады, бо Лукашенко і ягонае асяроддзе разумеюць, перамены непазбежныя. Круглы стол, мяркуюць у офісе Ціханаўскай, можа стацца крокам да прымірэння і аднаўлення суверэнітэту краіны, а таксама спосабам выйсці з міжнароднай ізаляцыі. Ну, уласна, бачаннем арганізацыі круглага стала паміж дэмакратычнымі сіламі і рэжымам Лукашэнкі падзяліўся з белсатам галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Давайте паслухаем. Аб'яднаны пераходны кабінет зараз распрацоўвае канцэпцыю, як бы мог выглядаць дыялог па выхаду з крызісу ў Беларусі, як бы мог выглядаць круглы стол. Пакуль гэта бачанне, але таксама гэта месседж. На канферэнцыі «Новай Беларусі» ў жніўні гэтыя ідэі будуць агучаныя і прадстаўленыя. Для нас важна, каб змены ў Беларусі былі мірныя, каб яны былі дэмакратычныя, каб яны былі праеўрапейскія. Гэта важна таксама, каб паказаць чыноўнікам унутры сістэмы, што ў іх ёсць шанец і будучыня ў свабоднай Беларусі. Мы павінны разумець, што лукашэнкаўскі рэжым скончыцца. Лукашенко таксама не вечны. І Беларусь, беларускае грамадства павінна быць да гэтых зменаў гатовае. І нам трэба прадухіліць нейкія там ваенныя гвалтоўныя дзеянні. Нам трэба дабівацца і старацца зрабіць все магчымае, каб гэтыя змены былі мірныя. А гэта магчыма праз дыялог. У 2021 годзе за дыялог прагаласавала каля 800 тысяч беларусаў, вы памятаеце. І беларусы ў 2020 годзе, выходзячы на вуліцы, таксама хацелі мірных зменаў. Так вось наша задача гэтых мірных зменаў дабіцца. Это Лукашенко хоча вайны, это ён хоча тэрору, гэта ён праводзіць рэйды, арышты кожны дзень. А мы хочам выхаду з крызісу, мы хочам павярнуць Беларусь на бок дэмакратыі. І ў гэтым сутнасць нашага месседжу. І, безумоўна, падтрымка міжнародных саюзнікаў, падтрымка Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўразвязу нам неабходнае для таго, каб ажыццявіць гэты мірны пераход улады. І на сувязі са студыяй белсат Рыгор Ніжнігаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў, з якім абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Вітаю. Спадар Рыгор, вось Франак Вячорка падкрэслівае, што гэта пакуль канцэпцыя. Тым не менш, на вашу думку, чаму яна паўстала цяпер, ці ёсць такое запатрабаванне часу на тое, каб распрацаваць канцэпцыю і бачанне перамоваў круглага стала рэжыму Лукашэнкі, дэмакратычных сілаў і ЗША? Ну, ведаеце, тут цяжка казаць, я думаю, гэта пытанне таго, што офіс і дэмакратычныя сілы, яны страчваюць сваю актуальнасць, яны пытаюць вярнуцца на павестку дня і, як кажуць, момант, калі Трамп мяняе сваю палітыку ў адносінах да Расіі, яны лічуць як таксама магчымасць неяк на гэты цягнік сесці. Але ж я лічу, што гэта бессэнсоўная прапанова і, ў прынцыпе, марнаванне часу. На жаль, ніякіх перадумоваў, каб гэта адбылося, мы не маем і, на жаль, іх не будзе. Што яшчэ адметна, можам сцвярджаць, што дыялог паміж ЗША і рэжымам Лукашэнкі адбываўся, бо выпусцілі палітвязняў і Сергея Ціханаўскага. Але тым не менш Лукашенко падкрэслівае ўсім, што для яго важна, каб яго прызнавалі суб'ектам, размаўлялі з ім, каб там не было дэмакратычных сілаў. Нават выпускаючы Сергея Ціханаўскага, прэсавая служба падкрэсліла, што гэта такі крок, так скажем, гуманны дзеля аб'яднання сям'і. Вось, улічвае ягоную пазіцыю, наколькі рэальна калі-небудзь пабачыць круглы стол з удзелам дэмакратычных сілаў і ЗША, калі гэта не будуць прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай, ці магчыма такое? Ну, па-першае, да, я лічу, што для Лукашэнкі гэта будзе вялікай палітычнай паразай сесці за стол, адзіны стол з апазіцыі, ён на гэта не пойдзе. Ну і галоўнае, для яго няма ніякага сэнсу гэта рабіць, бо для яго сітуацыя той статус-кво, які застаецца, яна, канешне, не з'яўляецца ідэальнай і задавальняючай яму, таму ён і робіць гэтыя крокі ў дачыненні да Захада і ЗША, але ж ён таксама бачыць, што
беларуская апозіцыя ціхановская яны не маюць ніякага ўплыву і ніякай вагі ўнутры Беларусі. І то бок які сэнс, акрамя, я б сказаў так, і гэта, дарэчы, небяспечнае пытанне, гэта пытанне таго, што Лукашенко можа выкарыстаць гэта для легітымізацыі свайго рэжыма і для таго, каб яго толькі стабілізаваць. І вось гэта тая якая небяспека, якую, на жаль, пакуль ніхто не абмяркоўвае і ніяк не прагаварвае. Гаспадар Рыгор, калі ўявіць, што ўсё ж такі нейкі дыялог наконт зменаў у Беларусі, хай і не з дэмакратычнай супольнасцю беларускай, а, напрыклад, менавіта паміж ЗША і рэжымам Лукашэнкі ўсё ж такі адбудзецца. У чым зацікаўленасць амерыканскага боку можа быць? Бо мы бачым, што Трамп ўсё ж такі ў сваёй палітыцы выкарыстоўвае вельмі шмат такіх бізнес-чыннікаў, так, не толькі палітычных. У чым можа быць зацікаўленасць амерыканскага боку? Амерыканскага боку вялікай зацікаўленасці няма. Адзіная зацікаўленасць гэта на сённяшні дзень, якую мы бачым, гэта тое, што сённяшняя адміністрацыя Трампа вырашае, якую палітыку ў дачыненні да Расіі мець на наступныя 3 гады. Вось тыя танцы, якія яны рабілі, дыпламатычныя розныя крокі, дачыненні да Масквы і Пуціна, каб спыніць вайну в Украіне, якія праваліліся, якія Трамп зараз пагражае новым падыходам. Вось з пункту гледжання прывязкі Лукашэнкі да Пуціна і што рабіць. Тут, канешне, ёсць нейкая зацікаўленасць, але я не бачу, каб гэта стала галоўнай, нават не галоўнай, а нават другаснай тэмай знешняй палітыкі ЗША ў рэгіёне. На жаль, Беларусь для них не з'яўляецца актуальнай. Келлог з'ездзіў. Гэты бюрократычны дыялог, які адбываецца дыпламатычны, ён даволі тэхнічны. І я просто не бачу, каб мінскі рэжым мог нешта запрапанаваць, што б зацікавіла на сённяшні дзень адміністрацыю Трампа. Яшчэ вельмі важна, дэмакратычныя сілы адзначаюць важнасць наяўнасці міжнароднага пасярэдніцтва ў гэтых перамовах, але не Расіяй. А ўласна, якой рэакцыяй можа быць Расіяй, калі адбудзецца такі дыялог з ЗША, нават калі без дэмакратычных сілаў, але такі дыялог аб пераходзе ад транзіцыі ўлады, пра што, ўласна, сцвярджаецца ў гэтай прапанове дэмакратычных сілаў. Слухайте, я лічу, што вось тут і мы павінны паставіць кропкі над і, як кажуць, ніякага транзіта не будзе падчас адміністрацыі Трампа. Адзіны транзіт, які можа адбыцца пры Владзіміра Пуціне, гэта транзіт ад нынешняга статуса незалежнай рэспублікі Беларусь, незалежнай краіны, до анексіі. Гэта адзінае, што можа адбыцца, адзіны транзіт, які сёння бачны ў Маскве, адзіны транзіт, які бачны сёння ў лукашэнкаўскім рэжыме. Таму пра транзіты ніякі не гаворыць. Таму для Лукашэнкі гэта пытанне менавіта як застацца ва ўладзе, а не як захаваць суверэнітэт краіны. Таму я проста лічу, што ўсе гэтыя размовы пра транзіт, яны небяспечныя і не павінны быць на павестцы дня. Вось павінны пачынацца ўсе размовы пра нават круглы стол з менавіта умоў, што павінен гэты ж рэжым зрабіць, і не мінімальных умоў, а менавіта даволі сур'ёзных, бо якія, дарэчы, я лічу, калі мы кажам пра міжнародных партнёраў, я б сказаў, нават харуснікаў, то павінны гэты дамовы быць зроблены менавіта з краінамі Захаду, не толькі ЗША, менавіта галоўнымі партнёрамі Беларусі і дэмакратычных сілаў, галоўных, хто стае за незалежнасць. Гэта краіны Еўрапейскага звязу, Польша і Літва. Ось мы бачым тут вялікі дысананс, калі гэтыя краіны збіраюцца толькі павялічваць сваё даўленне на рэжым, а тут ідуць размовы пра нейкі круглы стол. Гэта даволі, я лічу, такі небяспечны дысананс. Ну і дэмакратычныя сілы таксама заяўлялі пра тое, што яны нібыта ведаюць, што ў Менску вядуцца такія размовы пра транзіт улады. Шкада, што мы не можам запытаць наўпрост. Мы клікалі сёння ў эфір прадстаўнікоў офісу Святланы Ціхановскай, але, магчыма, абмяркуем у іншы дзень, калі яны будуць больш дасяжныя. Ну, але так, пакуль выглядае, што гэта спроба прыцягнуць увагу да тэмы. Гаспадар Рыгор, калі казаць агулам пра размовы з беларускім рэжымам, пра нейкія перамовы, то каго з актараў замежных мы яшчэ можам назваць, каго трэба ўлічваць? Не толькі ЗША, не толькі Расію, можа яшчэ роля Кітая будзе ў гэтым важная? Дарэчы, пра Кітай вы вельмі слушна кажаце. Гэта адзіны, я б казаў, на сённяшні дзень актор па-за межамі Масквы, які можа мець нейкі ўплыў.
Але ж мы кажам пра тое, што у прынцыпе пытанне ў чым. У захада няма на сённяшні дзень ніякай магчымасці, ніякіх інструментаў паўплываць на рэжым Лукашэнкі, калі падтрымка Масквы захоўваецца на нынешнім узроўні. Мы не бачым ніякіх перадумоў, как гэта змянілася ў бліжэйшыя год ці два, ці можа трохі далей. Таму у Лукашэнкі няма ніякіх падставаў мяняць палітыку сёння. І ён таксама разумее, што калі ён будзе мяняць кардынальна палітыку, якая будзе таксама ісці супраць інтарэсаў Масквы, нейкая там дэмакратызацыя, адчыненне, захаванне суверэнітэту, то ён можа страціць сваё крэсла, бо ён застаецца ва ўладзе дзякуючы Маскве. А вось Кітай, гэта, канешне, даволі цікавы аспект, але мы бачым сітуацыю вельмі ясна ў дачыненні да Ўкраіны. Кітай цалкам падтрымлівае Расею. Яму не цікава Ўкраіна, якая больш вагомая краіна, якая мае больш і эканамічных інтарэсаў патэнцыйна кітайскіх, але ж Кітай цалкам задаволены тым, што робіць Расія. І таксама я думаю, што ніколі не пойдзе Пекін на канфлікт з Масквой дзеля Лукашэнкі. Пекін пагодзіцца на любую сітуацыю, нават і таксама на анексію Беларусі Масквой, калі гэта пройдзе спакойна і без праблемаў. Вяртаючыся да заяваў Франка Вячоркі пра тое, што пакуль гэта канцэпцыя, можа сапраўды мы чакаем тых часоў, калі транзіт улады будзе бліжэй да рэальнага такіх сцэнараў, так? Але вось тое, што дэмакратычныя сілы змянілі рыторыку, калі раней наказалі, што ніякіх перамоваў з рэжымам Лукашэнкі, нават у справе вызвалення палітвязняў, цяпер мы чуем пра магчымасць гэтага круглага стала. Што магло паўплываць на перамену думкі, ці ўсё ж такі частка грамадства беларускага, якая ціснула і казала, што варта ісці на саступкі, каб выйшлі людзі, ці можа гэта спрацавала? Я думаю, што, канешне, той факт, што і дарэчы, вы вельмі слушна заўважылі, што ёсць, як кажуць, супрацьлегласць у заявах з папярэдняй рыторыкай, то бок Лукашенко стае зараз саюзнікам дэмакратычных сілаў дзеля захавання суверэнітэта і дэмакратызацыі Беларусі, калі ён, дарэчы, з'яўляецца галоўнай праблемай. Но мы гэта пакінем. Але ж пытанне ў тым, што, канешне, мы можам казаць пра тое, што яны неяк пытаюцца мімікраваць ці паўтараць тое, што рабіла Украіна падчас вось гэтай амерыкана-расійскіх дыпламатычных гульняў, тое, як праходзіў дыялог вакол Украіны, то бок бачылі, што Трампу гэтая мірная рыторыка была даспадобы. Я думаю, зараз яны спазніліся месяца на 4-5 з гэтым. Па-другое, гэта, канешне, так. Гэта той працэсы, якія ідуць менавіта ў беларускай эміграцыі і беларускай палітычнай эміграцыі, і тое, што з'явілася даволі вялікае кола палітычных актораў, якія крытыкі офіса, якія стаяць на пазіцыі, што трэба весці перамовы і вызваляць палітвязняў. І тут, канешне, тое, што яны, скажем так, паддаліся гэтаму ціску і зрабілі крок у супрацьлеглы бок да сваёй пазіцыі, гэта, я лічу, з'яўляецца праблемай, бо гэта проста паказвае, што ніякай стратэгіі няма, і проста ідуць нейкія палітычныя, тактычныя рухі, каб захавацца на чале беларускіх дэмакратычных сілаў і заставацца лідарамі. Але гэта толькі, на мой погляд, толькі падтачвае легітымнасць, тую легітымнасць, якая застаецца ў офіса і робіць ім горш у доўгасрочнай перспектыве. Я толькі заўважу, што ўсё ж такі размовы пра нацыянальны дыялог, пра перамовы з рэжымам Лукашэнкі ўсё ж такі вяліся і ў 20-м, і ў 21-м годзе. Хіба яны трошкі сціхлі ў 22-м пасля агрэсіі супраць Украіны. Спадар Рыгор, такое тады, можа, глобальнае пытанне. Пры якіх умовах могуць пачацца перамовы, такія моўныя круглыя сталы унутры Беларусі ці са знешнімі актарамі наконт зменаў, наконт лёсу нашай краіны? Пры якіх умовах? Канешне, галоўная умова – гэта паразка Масквы. То бок, я бы сказал так, ці палітычная і ваенная, ну, ваенная я б не казаў пра ваенную, а менавіта палітычная паразка Расіі в Украіне і зыход Пуціна з улады, хутчэй за ўсё натуральным спосабам. Але ж я б дамовіў, паглядзеў на гэта іншым чынам. Калі гэтыя умовы з'явяцца,
ніякага круглага стола не будзе, бо той бок просто прападзе. То бок яго ўжо не будзе, не з кім будзе весці перамовы. І я б казаў пра тое, што менавіта галоўная праблема дэмакратычных сілаў з'яўляецца ў тым, што з 2020 года так і не з'явілася ніякай стратэгіі плана, што рабіць паміж ось гэтай прекрасным вобразам будучай дэмакратычнай Беларусі пасля Лукашэнкі і той сітуацыі, якая сёння есть паміж гэтым і сённяшнім днём. То бок якая стратэгія, каб гэты рэжым саступіў, сышоў з лады. І вось гэта мы дагэтуль з гэтым і, як кажуць, гэта галоўная праблема, якая дагэтуль застаецца. Што рабіць, ніхто так і не ведае у дэмсілах. Але толькі ўдакладню, ці не станецца так, што палітычная ці, так бы мовіць, вайсковая паражка Расіі прывядзе да таго, што Беларусь, наадварот, проста забетануюць вось у гэтай сферы ўплыву і ніякага акна магчымасцяў проста не з'явіцца. Гэта магчыма, но тут мы павінны казаць, што калі палітычная паразка Масквы, хутчэй за ўсё, павінна ісці таксама з калапсам пуцінскага рэжыма. І я думаю, што гэта можа быць толькі пры супадзенні шмат якіх фактараў, у тым ліку калапсам эканомікі, вялікай палітычнай крызы, якая будзе пасля, можа быць пры зыходзе. То бок вельмі шмат калі і калі што і як і чаму. То бок мы не павінны гэта разглядаць як ні першы, ні другі, нават не трэці патэнцыйны план. Павінны гатавацца да горшага, менавіта бароцца за краіну і за незалежнасць. І мірныя сталы, яны ў гэтым плане ніяк не дапамагаюць, а мы толькі робім крок назад, як вы правільна заўважылі, у 21 год. І я не ведаю, калі сітуацыя была зусім іншай. Сёння сітуацыя, дзе Беларусь краіна суагрэсар і якая патроху страчвае суверэнітэт. Тыя тэзы, якія, дарэчы, офіс даволі слушна мовіў сваім заходнім партнерам апошнія 2 гады. І вось так мяняць усё гэта, я думаю, у краінах еўразвяза гэта не зразумеюць.